энергетычныя кааператывы гэта супольнасць людзей, которые вырашылі разам вырашыць свае праблемы з энергетыкай. Гэта значыць, што мы все разам злучылі свае высілкі, злучылі свае рэсурсы, то бок грошы, час, увагу, працу. Калі яшчэ прасцей паспрабаваць сказаць, мы скінуліся грашыма, мы купілі сабе сваю ўласную крыніцу энергіі, і гэта дазваляе нам сэканоміць, адчуваць сябе ў бяспецы, менш шкоды наносіць навакольнаму асяроддзю. Вы, напэўна, наўрад ці бачылі прыклады энергетычных кааператываў, але калі вы папрасілі б мяне прывесці прыклад, мне в першую чаргу прыходзіць у галаву вельмі класны праект у горадзе Славуціч, гэта Украіна. Гэты горад просто маленькая перадгісторыя для тых людзей, которые былі з-за чарнобыльскай трагедыі аварыі пераселены з тых месцаў. Яны жылі якраз у Славутічы, і таму, разумееце, адносіны з энергетыкай у людзей гэтага горада, скажам, своеасаблівыя. І калі нарэшце атрымалася выканаць гэты прынцып энергетычных кааператываў, што мы збіраем грошы з людзей, калі не памыляюся, там быў уваход у гэты кааператыў каля 1000 евро, магу памыляцца, але хутчэй за ўсё так было. І яны пабудавалі сонечную станцыю, некалькі сонечных станцый, і такім чынам выконвалі мэты звычайнага кожнага энергетычнага кааператыва. Гэта самастойная крыніца энергіі, гэта нашы ўласныя кошты, якія мы самі сабе вызначаем згодна з мадэллю нашага кааператыва. Але калі пачалася вайна, паўнамаштабная вайна Расіі супраць Украіны, менавіта гэтыя станцыі, менавіта крыніца энергіі гэтага энергакааператыва выканала нечаканую функцыю у гэтым страшным крызісе, у гэтых перабоях з энергіяй. Якраз чальцы кааператыва адчувалі сябе больш бяспечна, чым іншыя людзі, таму што ў іх была свая ўласная крыніца энергіі, якую яны так з абмежаваннямі, але маглі выкарыстоўваць нават у час вайны. Калі мы гаворым пра іншыя прыклады, таксама наўрад ці яны вельмі распаўсюджаныя, медыйныя і вядомыя, але калі мы гаворым пра Польшу, выбуховае паўстанне, з'яўленне новых энергетычных кааператывах адбывалася літаральна вось зараз на нашых вачах, апошнія пару гадоў. Гэта быў проста выбух, колькасць павялічылася ў дзесяткі разоў у параўнанні, скажем, з 2022 годам. Пару соцень энергетычных кааператываў у Польшы дакладна ёсць, зарэгістраваных, і я думаю, іх лічба павялічваецца. Калі б мы прыгадалі які-небудзь прыклад, я прапанаваў бы звярнуць сваю увагу на энергетычны кааператыў «Эказаур». Это цікавая суполка, яны зрабілі энергетычны кааператыў у мястэчку Балтув, дзе знаходзіцца вельмі вядомы і класны парк скульптур дыназаўраў. І я здагадваюся, што менавіта з гэтым звязана назва «Эказаур». Вось, і зрэшты мэты тыя ж самыя. Мы шукаем фінансаванне, мы выкарыстоўваем нашы ўласныя сродкі, шукаем партнёраў, которые будуць выкарыстоўваць свае сродкі разам з нашымі, будуем там энергетычную станцыю, наколькі я ведаю, гэта сонечныя панелі, але мадэль можа змяніцца. І таксама маем свае кошты энергіі, маем бяспечную крыніцу ў той час, калі іншыя могуць не працаваць. І так, энергетычныя кааператывы гэта заўсёды пра аднаўляльныя крыніцы энергіі. Такім чынам мы дбаем пра навакольнае асяроддзе, пра клімат, аўтаматычна, калі мы з'яўляемся энергетычным кааператывам. Што беларусам да энергетычных кааператываў? Мы можам паглядзець на нашых суседзяў, як гэтая справа развіваецца у Літве, у Латвіі, у Польшы, в Украіне. І відавочна, што кліматычныя умовы дазваляюць гэтаму развівацца, раз і з поўначы, і з поўдня у нашых суседзяў паўстаюць новыя энергетычныя кааператывы і развіваюцца. Што тычыцца фінансавых складнікаў, што тычыцца прававой рамкі гэтай справы, у Беларусі хутчэй паўстаюць пытанні, чым адказы. То бок, як кааператыў, як з'ява прысутнічае ў нашым заканадаўстве. Людзі, грамадзяне Беларусі могуць ствараць кааператывы. Вытворчы кааператыў можа лічыцца энергетычным кааператывам, калі ён стварае, прадукуе энергію. Іншае пытанне, што вось гэта звыклая іншым еўрапейцам схема, калі ёсць крыніца энергіі,
і ад энергіяй з яе карыстаюцца некалькі удзельнікаў кааператыва. Кожны мае свой, умоўна кажучы, кабель ці трубу, атрымаць электраэнергію ці цеплавую энергію. У Беларусі гэта пакуль праблематычна, бо няма легальнай нарматыўнай магчымасці прадаваць электраэнергію, прынамсі, прыватнай асобе без ліцэнзіі, без дзяржаўнага дазволу. Але ж таму на дадзены момант афіцыйна, легальна гэта немагчыма. Але ж энергетычны кааператыў гэта шырэй, чым проста поле сонечных панеляў і некалькі кабеляў да бліжэйшых дамоў, ці там, не ведаю, некалькі ветракоў і тыя самыя кабелі да карыстальнікаў энергіі. Энергетычны кааператыў можа быць, калі такі, можа быць, найбольш зразумелы прыклад, умоўна кажучы, некалькі суседзяў у адной вёсцы ацяпляюць свае дамы з дапамогай катлоў на драўнянай шчапе. І калі яны все разам скінуцца і купяць класную, дарагую, вельмі якасную шчепадрабілку і будуць карыстацца яе па чарзе, каб нарыхтаваць кожнаму са сваіх суседзяў, кожнаму з удзельнікаў гэтай супольнасці паліва на зімні сезон, гэта, в прынцыпе, таксама энергетычны кааператыў, тому што тут ёсць узаемадзеянне, тут ёсць супольныя рэсурсы, тут ёсць рашэнне энергетычных праблем. Калі мы гаворым пра далёкую будучыню, калі, напэўна, все будзе добра і все атрымаецца так, як мы хочам, а мы хочам добра нашай краіне і грамадзянкам і грамадзянам Беларусі. Ёсць такі сучасны падыход у эканоміцы, называецца Commonwealth Building. Гэта значыць будаванне дабрабыту супольнасці, ці там будова дабрабыту супольнасці. Маецца на ўвазе, што вёска ці невялікі горад, ці нейкі такі рэгіён лакальны, лакальныя справы успрымаецца як супольнасць, у которым ёсць тыя, хто прадукуе энергію, у которым ёсць тыя, хто атрымоўвае энергію, той, каму гэта неабходна. І калі мы свае думкі у планаванні энергетыкі, у развіцці гаспадаркі лакальнай накіроўваем на тое, што мясцовыя рэсурсы павінны задавальняць мясцовыя патрэбы. Так, калі мы разумеем, што мясцовыя людзі павінны, наколькі гэта магчыма, выконваць працы, которые патрэбны тут. Для мяне энергетычны кааператыў у Беларусі такая эканамічная форма, которая дазваляе мясцовым рэсурсам заставацца тут жа. То бок мы не гаворым, што ёсць агромная энергетычная карпорацыя, неважна, дзяржаўная ці прыватная, якая вырабляе энергію і прадае па нейкіх правілах рынка. Мы гаворым про тое, што тут у нас, в нашай вёсцы, ці побач з нашым горадам, ёсць лакальная крыніца энергіі, которую зрабілі самі ж мясцовыя жыхары. Добра, разам з мясцовымі ўладамі, можа быць, нават з мясцовым бізнесам. І гэтая крыніца дазваляе ўсім удзельнікам, всім чальцам гэтага кааператыву, гэтай супольнасці задавальняць свае энергетычныя патрэбы. І што, напэўна, дзякуючы самой мадэлі дазволіць менш плаціць, дазволіць менш хвалявацца за перабой энергетычнай, а таксама дазволіць больш устойліва, больш, скажем, экалагічна развіваць вось гэты рэгіён, про который мы гаворым. Перад нами доўгая дарога, але любая дарога складаецца з крокаў, і некаторыя з іх можна рабіць ужо зараз, і варта рабіць ужо зараз. Калі, напрыклад, зараз заканадаўства не такое развітае, скажем, сучаснае і прасунутае, як мы б хацелі ў гэтай справе, тым не менш ёсць фізічныя умовы, ёсць кошты энергіі і кошты крыніц энергіі, которые зараз доступны ў Беларусі. Ёсць, урэшце рэшт, мы можам зразумець, якія ёсць дапушчальныя выдаткі ў хатняй гаспадарцы і якім чынам можна было б іх зменшыць наколькі. І акрамя таго, можна рыхтаваць ужо зараз самыя разнастайныя, гэта называецца ТЭА, тэхніка, эканамічнае абгрунтаванне. Любая энергетычная інвестыцыя ад маленькай да вялікай праходзіць вось такую стадыю ацэнкі, разлікаў, аналізу, кансультацый, каб зразумець, вот мы берем столькі грошай, мы пабудуем такую энергетычную моц, і яна нам будзе выдаваць у год столькі кілават-гадзін ці чагосьці яшчэ. І мы будзем ведаць, што праз такіх умовах кліматычных, эканамічных наша інвестыцыя вернецца праз 5 гадоў, 10 гадоў
больш, менш, але мы ведаем, што гэта мадэль працуе, і прыйдзе час, калі грошы, которые мы ўклалі як чальцы кааператыва, вернуцца, і нам застанецца крыніца аднаўляльнай энергіі, якая працуе незалежна ад знешніх паставак паліва, вугля, газу ці нафты, і которой мы можам карыстацца так, як мы хочам. Возьмем Польшу, гэта вельмі блізкая да нас краіна, і ведаю, гістарычна, культурна, і менавіта прыродныя умовы, которые неабходны для энергетыкі, для разумення, для разлікаў энергетычных, нам разумець і ацяпленне, і нам разумець і колькі сонечных дзён і так далей. І вось у Польшы на практыцы зараз энергетычныя кааператывы амаль заўсёды уключаюць у свой склад інстытуты самакіравання. Так, мясцовае самакіраванне, ці то гэта выканкам, ці нейкія іншыя, ну, на нашай мове, так, выканкам, выканаўчы камітэт, ці нейкія іншыя структуры, звычайна ўваходзяць у энергетычны кааператыў, такім чынам разам з грамадзянамі атрымоўваецца мясцовая ўлада, і часта гэта яшчэ, як я казаў, мясцовы бізнес, умоўна кажучы, фермер, у которого ёсць свае патрэбы і свае рэсурсы, который можа ўвайсці ў энергетычны кааператыў і падзяліцца і нешта атрымаць. У гэтай сітуацыі мы бачым, што клопат пра энергазабеспячэнне, што з'яўляецца на хвілінку важнейшым пытаннем бяспекі дзяржаўнай. Так? Любая дзяржава дбае, клапоціцца пра бяспеку сваіх грамадзянак і грамадзян. І вось энергетыка гэта частка гэтай бяспекі. То бок у гэтай канкрэтнай мясцовасці, у гэтай канкрэтнай супольнасці, калі мясцовыя дзяржаўныя органы самакіравання супрацоўнічаюць літаральна ў адным такім стварэнні, як энергетычны кааператыў, такім чынам клопат дзяржавы пераходзіць на гэты вось кааператыў. То бок чальцы кааператывы самі вырашаюць свае праблемы. Ім уже не трэба чакаць ад дзяржавы вось такой дапамогі, такога клопату. Я разумею, што дзяржава атрымоўваецца, ці там энергетычныя дзяржаўныя кампаніі траціць на тым, што гэтыя людзі, гэтыя мясцовыя арганізацыі не будуць больш кліентамі. З іншага боку, ім не трэба будзе выдаваць нейкія лішнія выдаткі на абслугоўванне гэтых энергетычных сетак, на абслугоўванне самой крыніцы энергіі. То бок, але самае галоўнае, на мой погляд, што самае каштоўнае у гэтай мадэлі, у гэтым падыходзе энергетычнага кааператыву, што людзі становяцца больш свядомымі, больш самастойнымі, больш упэўненымі і эфектыўнымі грамадзянамі, таму што сапраўдны кааператыў, энергетычны кааператыў, гэта заўсёды дэмакратычная форма кіравання, дэмакратычная форма прыняцця рашэння. Людзі, которые карыстаюцца проста энергіяй з дзяржаўных сетак, я думаю, бачаць свет па-іншаму, чым людзі, которые з'яўляюцца чальцамі энергетычнага кааператыва і могуць самі кіраваць сваімі энергетычнымі патрэбамі і іх задавальненнем. Я хацеў бы расказаць больш. У мяне шмат цікавай інфармацыі пра энергетычныя кааператывы ў самых розных умовах і краінах. Для гэтага я запрашаю вас на серыю вебінараў, которые праведу я со сваімі калегамі, каб распавесці больш лічбаў, фактаў, нейкіх цікавых момантаў, каб лепей зразумець, мы змаглі все разам, што гэта такое, навошта нам гэта патрэбна, як это можа выглядаць у будучыні. Таму, сябры, забраніруйце сабе 3 чацвяргі 14, 21 і 28 мая. Мы будзем праводзіць онлайн-вебінары адкрытыя, прысвечаныя менавіта розным аспектам існавання і стварэння энергакааператываў у краінах за мяжой і ў Беларусі.